Ребята, это просто шок. Смотрите, сосульки ростом со мной. Чуть-чуть меньше. И я просто в ужасе. Его девушка идет. Ужо цяпер камунальныя службы змагаюцца не толькі з сумётамі, але і ледзяною небяспекаю, якая звісае з беларускіх дахаў. Да працэсу прыкладае руку таксама і пракуратура. Дакладней не руку, а прадпісанні, якія ў Менску атрымалі кіраўнікі адразу шэрагу камунальных арганізацыяў. Маўляў, давайце лепей прыбірайце. Дарэчы, калі вы заўважылі небяспечную наледзь недзе на даху, абавязкова паведамляйце на нумар 115. Дбайце пра бяспеку сваю ды іншых. Абавязкова глядзіце не толькі пад ногі, але і ўгару. Перш чым прайсці каля будынку альбо прыпаркаваць каля яго аўта, пераканайцеся, што на даху няма небяспечных снежных шапак. Калі ўчастак ачэплены засцерагальнай стужкай, абыходзьце яго. Патлумачце дзецям, што бавіцца каля будынка ў гэты перыяд небяспечна. Здыміце навушнікі. У капюшоне і з музыкай у вушах вы можаце не пачуць ані папераджальнага трэску лёду, ані крыкаў мінакоў.